Євангеліє паводле Мацвея. Езус сказаў сваім вучням: «Ідзіце і абвяшчайце, кажучы, наблізілася валадарства нябеснае. Хворых аздараўляйце, мёртвых уваскрашайце, пракажоных ачышчайце, злых духаў выганяйце. Задарма атрымалі, задарма давайце. Не бярыце з сабою ні золата, ні срэбра, ні медзі ў паясы свае, ні торбы ў дарогу, ні дзвюх вопратак, ні сандаляў, ні кія, бо варты працаўнік сваёй стравы. У які б горад ці вёску вы не ўвайшлі, даведайцеся, хто ў ім годны, і там заставайцеся, пакуль не выйдзеце, а уваходзячы ў дом прывітайце яго. Калі дом будзе годны, то няхай сыдзе спакой ваш на яго. Калі ж не будзе годны, то спакой ваш вернецца да вас».